Купалінка — гэта не народная песня. Здаецца, няма чалавека ў Беларусі, які б не ведаў Купалінку. Але цікавасць у тым, што яе народнасць — гэта міф, які ўзнік пасля таго, як песня ўжо стала хітом. Аснова Купалінкі сапраўды ідзе з беларускага фальклору. Але той варыянт, які мы з вамі спяваем сёння, мае дакладнае месца і час нараджэння. У 1921 годзе паэт Міхаіл Чарот стварыў п'есу «На Купалле», і песня была яе часткай. А вось музыку да тэксту напісаў кампазітар Уладзімир Тураўскі. Так адбылася дзіўная метамарфоза. Спектакль забыўся, а песня, наадварот, стала такой папулярнай, што людзі хутка перасталі ўспамінаць пра яе аўтараў. І вось з таго часу Купалінку пачалі ўспрымаць як сапраўдны фальклор. Сёння песню ведаюць далёка за межамі Беларусі. Яе спявалі песняры, сябры, Наві-бэнд і нават легенды сусветнага року Deep Purple.